Пакуль у хамяльчан на падаконніках яшчэ зелянее расада, ксуп цяплічная ўжо радуе таматамі новага ўраджаю. Спецыялісты адзначаюць, у гэтым сезоне, дзякуючы клапатліваму догляду і сучасным тэхналогіям, ураджай будзе асабліва багатым. Пад 4 гатункі таматаў адведзены 3 гектары цяпліц. Нараўне з традыцыйнымі гібрыдамі Тарэра і Альтадэна сёлета тут паспрабавалі новы – Сякурытас. Як кажа Вольга Шышкова, якая больш за 10 гадоў працуе агароднікам, ад іншых гатункаў гэты адрозніваецца смакавымі якасцямі і памерам. Вольга адказная за 23 рады таматаў. Ёй трэба абысці каля 360 раслін за дзень. Когда заходишь в цех, сразу чувствуешь свежий запах зелени. Это очень настраивает на работу. Сейчас мы выбираем томаты каждые 2 дня. Срываем их вот так. Аккуратно берем и ложим в коробочку. Тацяна Кіпараідзе працуе на прадпрыемстве з 1998 года і толькі з таматамі. У сваім родзе для яе гэта медытацыя. Сярод высокіх зялёных раслін у поўнай цішыні з ароматом свежасці і душы спакойна. Сейчас на томатах я работаю наверху. Это у нас подкрутить голову растения и ее уложить, приспустить и уложить. Пагонцы щипаем, формируем кисти. Скорость работы с опытом приходит. Это точно. Уже лучше знаешь, как, где, что сделать. А что любят томаты? Я думаю, как и люди любят, чтобы к ним хорошо относились, любовь. Бережливо к ним относиться. Я думаю, они потом тем же отплатят. За дзень каманда збірае до 25 тонн таматаў. Такія вынікі прыносяць сучасныя тэхналогіі. У гэтым годзе закупілі новы мінеральны субстрат – гомельскі. Да гэтага часу карысталіся імпартным. Прадпрыемства закрывае патрэбнасці рэгіёна ў таматах і пастаўляе прадукцыю ў Россию. Какие планы на этот год? Сколько тонн планируете собрать? Хотим больше 1000. Это по сравнению с предыдущим годом? Больше, меньше? Больше. Планы больше. Почему? Потому что сортов больше? Да, и новые сорта. Из-за этого хотим нарастить вал. Начались выборки 1 апреля. Да. Уже на данный момент можем сказать цифру, сколько собрано? Без сегодняшней выборки 140 тонн. Гаспадарка працуе ў партнёрстве з установамі адукацыі рэгіёна. У жніўні тут чакаюць на працу 5 маладых агароднікаў. Моладзь рэгулярна прымаюць на практыку і на заняткі па прафарыентацыі. Ганна Кустачова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».